Прэзідэнт Анджэй Дуда пагражае рэвалюцыяй. Што далей будзе з пералікам галасоў на выбарах і Шыманам галоўней? А таксама, на жаль, тэма ксенафобіі супраць мігрантаў у Польшчы. Відэа, на якім беларуска і украінка суткнуліся з агрэсіяй з боку польскай пары, набрало больш за мільён праглядаў. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы за зноў Максіма Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Першая тэма фальсіфікацыі на выбарах у Польшчы. Кірыл, распавядзі, што там новага? Так, мы гэтую тэму абмяркоўвалі даслоўна тыдзень таму, але на жаль, мусім да яе вяртацца, бо гэта адна з галоўных тэм на дадзены момант у польскіх навінах. Пасля, канешне ж, вайны паміж Іранам і Ізраілем. Здавалася б, што ўсё больш-менш рухаецца ў накірунку вырашэння гэтага пытання. Але палітыкі, і трэба прызнаць, з абодвух бакоў ахвоча падкідваюць дравішкі у гэтае вогнішча. Ну, слухай, там была гісторыя, што нейкі цэлы мех галасоў за Часкоўскага пералічылі на Наўроцкага ў нейкай камісіі. Што ўвогуле адбываецца вось менавіта з пералікам? Так, ты маеш рацыю, дарэчы, такі выпадак не адзін. Вось я чытаў як мінімум пра некалькі выпадкаў, калі ў камісіі ідзе, напрыклад, каля тысячы галасоў агулам. Напрыклад, 150-200 галасоў былі залічаныя, напрыклад, на карысць Карля Наўроцкага замест Рафала Часкоўскага. А гэта, прабачце, каля 15-20% галасоў. Гэта шмат. Вось, я, здаецца, бачыў 3 такія выпадкі, і там былі розныя камісіі, у якіх там ад 300 да вось прыкладна 1000 галасоў было дадзена агулам. Ідзе пералік у тых камісіях, пра якія мы казалі у нашым папярэднім выпуску, то бок гэта тыя 13 камісій, дзе аб пераліку вырашыў Верхоўны суд. І, напрыклад, яшчэ там, здаецца, 3 дні таму я бачыў, што пасля пераліку там 8, вось, здаецца, ці 7 ці 8 камісій, каля 3000 галасоў дадалося Рафалу Часкоўскаму. Канечне, гэта надалей не той маштаб, які б дазваляў казаць, што гэта нейкія там шырокія махінацыі ці нешта такое. Вось, гэта адзіночныя выпадкі, якія проста павінны быць сумленна і дакладна высветленыя, так? Бо кожны голас грамадзяніна павінен быць вельмі сумленна падлічаны. І тут гаворка нават не пра вынік вось гэтых цяперашніх выбараў, а агулам пра давер да сістэмы электаральнай у Польшчы. Гэтым трэба даражыць, і трэба рабіць усё магчымае, каб гэты давер у грамадзян застаўся. Слухай, пры гэтым я чуў пра аналіз нейкага доктара, ты зараз распавядзеш, які быццам бы падлічыў прыкладна, што пералік можа, калі б пералічылі ўсе галасы, мог бы сыграць на сотні тысяч галасоў у пользу Рафала Часкоўскага, і быццам бы гэта магло б змяніць вынікі выбараў. Так, фактычна, ёсць такі доктар Контэк, які звязаны з СГХ, то бок школа główna-handlowa в Варшаве. Ён прафесійна займаецца статыстычным аналізам. Газета «Выборча», да якой, канешне, як нашы пастаянныя гледачы ведаюць, у мяне давер, скажам так, вельмі умоўны, але ўсё ж такі, на ўсе такія выпадкі трэба звяртаць увагу. Ён зрабіў аналіз дадзеных дзяржаўнай выбарчай камісіі па прэзідэнцкіх выбарах, і у яго атрымалася, што прыкладна у 1482, здаецца, камісіі. Гэта тыя камісіі, каля якіх ён можа паставіць пытаннік, так, знак запытання. І згодна з ягоным падлікам атрымоўваецца, што нават да пары сотен тысяч галасоў такім чынам магло быць залічана неадпаведна. Пры гэтым там, наколькі я разумею, не казаў, у які бок. Вось, але маючы на ўвазе, што гэта газета «Выборча», то вядома, хутчэй за ўсё, пра які бок гаворка. Вось, канечне, гэта ўсё ацэнкі асцярожныя, і гэта не з'яўляецца нейкімі канкрэтнымі абвінавачваннямі. Вось, але
пра гэта трэба казаць. Таксама, так як я ўспамінаў у нашым папярэднім выпуску, ёсць маса іншых таксама людзей, якія вось займаюцца менавіта аналізам такіх дадзеных. І займаюцца гэтым прафесійна ці нават калі хабістычна, то сапраўды вельмі моцна ў гэтым сядзяць. І надалей сярод іх я бачу вельмі асцярожныя ацэнкі. Менавіта раскручваннем тэмы пра тое, што выбары трэба паўтарыць, што там, не ведаю, перамогу скралі. Гэтым усё ж такі займаюцца палітыкі і, скажем так, актыўныя члены такой тусовачкі, можна так это назваць. Ну, тут, канечне, так, гэтага чалавека можна, здаецца, ўжо проста дадаць у вокладку нашага з табой шоу. Гэта Роман Гертых і Томаш Ліс. Дзве асобы, скажем так. Роман Гертых — гэта той чалавек, які і надалей працягвае прасоўваць тэму менавіта з тым, што выбары былі сфальсіфікаваныя. Дарэчы, у яго нават дайшло да цікавай спрэчкі, напрыклад, з Верховным судом, і не толькі ў яго, дарэчы, так, бо ёсць яшчэ і генеральны пракурор Адам Боднар, які, што праўда, трэба прызнаць, ён не кажа нічога пра тое, што выбары былі сфальсіфікаваныя, але проста звяртае ўвагу, што ён, як чалавек, які з'яўляецца старшынёй генеральнай пракуратуры, генеральным пракурорам, то ён павінен, проста мае абавязак так заняцца гэтай справай, і каб высветліць усе падрабязнасці. І ён выступіў з заявай, што Верховны суд адмаўляе у перадачы ў пракуратуру усіх тых скарг, якія грамадзяне даслалі наконт прэзідэнцкіх выбараў, другога тура прэзідэнцкіх выбараў. А такіх скарг, на хвіліначку, 50 000. Гэта шмат. Калі я добра памятаю, у 2020 годзе было каля 6 000. Але ўсё ж такі гэта яшчэ не рэкорд. У 95 годзе было ці 200 000, ці не так. Я тут магу крыху памыляцца, але я памятаю, што рэкорд быў менавіта ў 95 годзе, калі перамог Кваснеўскі. І Верховны суд у асобе спадарні Маноўскай, старшыня Верховнага суда, дарэчы, вельмі блізкая сяброўка прэзідэнта Анджэя Дуды, яна вельмі ветліва паслала і Романа Гертыха, і генпракурора Боднара, і ўсіх астатніх, сказаўшы, што, увогуле, скажем так, што вы тут хочаце расследаваць, бо гэта вельмі моцна спавальняе працу Верховнага суду, бо пакуль вы будзеце гэты 50 000 скаргаў так высвятляць, то, скажем так, усе здолеем памерці. Прыкладна так. Вельмі мякка кажучы. Калі пераходзіць да лічбаў, мне падаецца, што я чытаў ад раніцы Владзіміра Чарастага, ён узгадваў, што 5 гадоў таму было 6 000 скаргаў, зараз быццам бы ўжо 60 000. Так, бо яшчэ даходзяць некаторыя, якія даходзяць поштай, так. А вось, калі не памыляюся, тое, што ты казаў пра Кваснеўскую, там увогуле было 600 000. Там нейкая такая агульная лічба была. Магчыма, ты маеш рацыю, бо я дакладна памятаю, што там былі сотні тысяч, але колькі гэтых было сотень, то па шчырасці ўжо не памятаю. Мінулым разам казалі, што тут скажа, што ніякіх фальсіфікацый не было, трэба паглядзець, што там хто неправільна зрабіў, пералічыць там, але гэта выбары, ўсё было окей, не трэба іх падважаць. Я забыў слова на беларускай мове. Але нешта змянілася. Распавядзі пра гэта. Так, 18 чэрвеня, гэта было амаль што тыдзень таму, у Варшаве адбылася паседжанне Рады бяспечэнства народовага, так, то бок Савета нацыянальнай бяспекі. Гэта той орган, які дзейнічае пры прэзідэнце, яго склікае прэзідэнт. Так, гэта ягоная прэрагатыва. Гэта, здаецца, было апошняе паседжанне РБН на чале з прэзідэнтам Дудай. І на гэтае паседжанне быў запрошаны прэзідэнт-элект, то бок Караль Наўроцкі. Дарэчы, мне гэта вельмі падабаецца, што, прынамсі, калі прэзідэнты з аднаго палітычнага лагеру, то, прынамсі, гэтая перадача ўлады адбываецца неяк цывілізавана, і прэзідэнта-электа, нягледзячы на тое, што ён яшчэ не мае аніякай абсалютна афіцыйнай функцыі, то яго ўжо уводзяць у справы. Гэта вельмі важна, насамрэч, і гэта файна.
Вось, у СМІ высекла інфармацыя ад людзей, якія былі на гэтым паседжанні, а там было даволі шмат людзей, былі запрошаныя палітыкі з розных бакоў палітычнай сцэны. Там быў і Адрыян Занберг, там, дарэчы, быў Шымон Галоўня, была і спадарня Жукоўская. І высекла інфармацыя, што адбылася спрэчка. Адбылася спрэчка паміж Дональдам Тускам і прэзідэнтам Дудай. СМІ апісалі гэта так, што Дональд Туск у ветлівай і спакойнай форме звярнуў увагу на тое, што вось адбываецца, трэба разглядзець усе гэтыя скаргі, трэба ўсё сумленна пералічыць. Пры гэтым ён дадаў, што усе мы з вамі разумеем, што прэзідэнт, абраны прэзідэнт гэта Караль Наўроцкі. То бок тут ніякіх пытанняў няма, але проста трэба дакладна ўсё падлічыць, каб грамадзяне мелі ўпэўненасць і мелі давер да працэсу выбараў. На што Анджэй Дуда вельмі моцна раззлаваўся і выпаліў, што калі будуць спробы падважэння, аспрэчвання вынікаў выбараў, то ён гатовы ўзначаліць рэвалюцыю, каб не дапусціць да гэтага. Гэта крыху ўпісваецца у гэты вось ланцужок, бо мы памятаем, што гэта ўжо не першае выказванне Анджэя Дуды. Ось у мінулым выпуску мы казалі пра тое, што ён пісаў твіты пра тое, дзе, можна сказаць, нават заклікаў людзей, якія галасавалі за Карля Наўроцкага, каб яны, калі што, выходзілі на вуліцы. Ось. І, дарэчы, у соцсетках фактычна адбываецца такое вось сутыкненне дзвюх лагераў. Мне здаецца, у мяне ёсць такое адчуванне ў апошні тыдзень, што тэмпература гэтага спору расце. Прынамсі ў соцсетках. Ось на вуліцах, конечно, пакуль мы яшчэ гэтага не бачым, і я вельмі спадзяюся, што і не пабачым. Ось, але ў соцсетках так, ёсць лагер тых, хто адкрыта кажа, што выбары скралі, фальсіфікавалі, ось, і трэба бараніць свой выбар. Ось, і ёсць другі бок. Гэта, вядома, выбаршчыкі кансерватыўныя, якія адкрыта кажуць, што 6 жніўня яны сілай увядуць Карля Наўроцкага ў прэзідэнцкі палац. Я таксама вельмі спадзяюся, што не дойдзе да нейкіх такіх сітуацый, але ўсё ж такі гэта ўсё даволі сімптаматычна, і я спадзяюся, што ў палітыкаў з абодвух бакоў у нейкі момант уключацца мазгі, вось, і яны не дапусцяць да такіх сітуацый, бо гэта было б вельмі прыкрае для Польшчы відовішча. Але насамрэч палітыкам гэта, прынамсі, з гэтых двух галоўных лагераў насамрэч нават у нейкай ступені карысна. Вось распавядзі пра гэта. Яшчэ раз нагадаю, што мы мінулым разам казалі, што Туск быццам бы вось ахладжае гэтыя гарячыя голову з боку кааліцыі, прынамсі Рамана Гертага. Але зараз ён быццам бы сам крыху ўключыўся ў вось распальванне гэтай палярызацыі. Так, ты маеш рацыю. Дональд Туск крыху змяніў рыторыку. Калі дагэтуль ён казаў вельмі асцярожна, што так, усё трэба падлічыць, давайте не будзем расхістваць вось гэтую лодку, у якой мы ўсе сядзім, высветлім проста ўсе абставіны. Калі нехта зрабіў нешта наўмысна, то павінен быць пакараны згодна з тым, што кажа закон. І вось на гэтым, скажам так, усё. Цяпер жа ён так ужо крыху больш адкрыта кажа пра тое, што нейкія там махінацыі нібыта адбываліся. Канечне, ён яшчэ не казаў, прынамсі я не бачыў нічога, што можна было б разумець як пацверджанне таго, што на ягоную думку былі нейкія шырокія фальсіфікацыі. Але тон крыху змяніўся. На маю думку, гаворка ідзе пра тое, што, па-першае, думкі пра тое, што нешта ўсё ж такі было не так, сярод выбаршчыкаў Рафала Часкоўскага, можа не тое, каб неверагодна папулярныя, але прынамсі сярод тых людзей, якія увесь час цікавяцца палітыкай, і гэтая думка недзе там у галаве сядзіць. І спадару прэм'еру таксама важна паказаць сваім выбаршчыкам перадусім, што іхнія галасы для яго важныя, кожны з іх, кожны голас. І так насамрэч павінна быць. Калі б ён не звяртаў увагу на ўсю гэтую сітуацыю, то патэнцыйна ён мог бы на гэтым страціць. А так ён паказвае ім, што ён робіць усё магчымае, каб усе гэтыя пытанні высветліць, і, калі ласка, не хвалюйцеся, кожны ваш голас будзе дакладна ўлічаны.
А пра што яшчэ ідзе гаворка, і гэта здаецца мне таксама проста адна з найважнейшых тэмаў, гэта гульня на палярызацыю. Я шмат разоў паўтараў у нашым падкасце, і так яно будзе заўсёды яшчэ, вось пакуль прынамсі у актыўнай палітыцы застаюцца Ярослаў Качынскі і Дональд Туск. Гэтыя дзве асобы, вось, гэтыя два чалавекі, і гэтыя дзве партыі насамрэч, вось ПіС і платформа, яны не могуць існаваць адно без аднаго. Вось, гэта праўда. Яны збіваюць найвялікшыя какосы, як кажуць па-польску, менавіта ў той момант, калі пачынаюць антаганізаваць адно аднаго. Вось, і на гэтай антаганізацыі у абедзвюх партый расце падтрымка, звычайна. Вось, высасваючы, высмоктваючы падтрымку з меншых партый. Вось, так гэта звычайна адбываецца. Пры гэтым варта пазначыць, што лідары гэтых партый, яны палітыкі вельмі дасведчаныя. Яны дакладна паглядзелі на вынік першага тура галасавання ў гэтым годзе. І сумарны вынік іхніх кандыдатаў, то бок Карля Наўроцкага і Рафала Часкоўскага, быў, здаецца, найніжэйшы з 2005 года. Вось, гэта такі званочачак, вось, для і аднаго і другога, які паказвае, што паказвае нарастаючую стомленасць палякаў вось гэтым дуополем, попісам. І трэба ратаваць свой дабытак, скажем так. Вось, у мяне ёсць нават такое адчуванне, што, і я б не быў здзіўлены, дарэчы, калі яны насамрэч у кулуарах сядзяць усе разам, недзе там у Сейме, дзе няма камер, п'юць сабе кавачку з каньячком, вось, і смяюцца з усіх нас, вось, як мы тут зараз усіх іх абыграем, і яны зноў пачнуць кідацца адно на аднаго, скажем так, біцца. Вось гэтае паседжанне РБН, Рады бяспечэнства народовага прэзідэнта Дуды, там было бачна, як калі ёсць кароткае відэа ў інтэрнэце, калі ўвайшоў Кароль Наўроцкі, ён, здаецца, ўвайшоў адным з апошніх, як ён прайшоўся і павітаўся і пагутарыў, здаецца, з усімі, хто там быў. Вось, пасля сеў каля Шымана Галоўні, і яны спакойна з усмешкамі сядзелі, размаўлялі і ўсё такое. Вось так выглядае палітыка ў кулуарах. І яно сапраўды так, бо раз на якийсь час вось з'яўляюцца нейкія пацверджанні, відэа, звычайна, пацверджання, як нехта здыме тэлефонам палітыкаў у нейкіх такіх абставінах, калі яны думаюць, што ніхто іх не здымае. Там яны проста найлепшыя сябры. Хлопаюць сябе па плячах, жартуюць, размаўляюць, а пасля прыходзяць у нейкую студыю і пачынаюць пляваць адно аднаму ў твар. Так гэта сапраўды выглядае. Гэта палітыка. Ну, слухай, мне падаецца, што гэта цалкам нармальна, Гэта нармальна. бо Яны было таксама б... людзі. Ось. Як і Ну, ўсе так, мы. так. Было б дзіўна, калі б яны, ведаеш... Я думаю, што гэта... Не хочацца, каб мы гучалі так, што вось яны, тыпу, крывадушныя, Не-не-не. публічна скардзяцца, а асабіста сябруюць. Мне падаецца, гэта проста праз тое, што ну, не будзеш жа ты з чалавекам, з якім ты сядзіш і там вітаешся, вось пачынаць некую перапалку проста, калі вы павіталіся. Таму Не, гаворка не пра тое, што ўсе яны там такія бяздушныя крывадушнікі, вось, гаворка проста пра тое, што палітыка гэта таксама ў нейкім сэнсе спектакль, так? Вось, і кожны мае іграць сваю нейкую там ролю, вось. Таму так яно выглядае. І апошняе па гэтай тэме пра палярызацыю. Выйшла даследаванне, як прыхільнікі адной партыі ставяцца да прыхільнікаў іншай партыі, і там былі розныя комбінацыі. Распавядзі, калі ласка, вось галоўнае, што трэба ведаць. Так, фактычна выйшла даволі цікавае даследаванне. Такія даследаванні з'яўляюцца, дарэчы, даволі рэдка, дзе мы маглі пабачыць, як розныя электараты розных кандыдатаў палітычных партый ставяцца да сваіх супернікаў. І вось тут вось дакладна было бачна вынік працы Ярослава Качынскага і Дональда Туска. Вось тая лінія падзелу, якая праходзіць менавіта паміж кандыдатамі, менавіта паміж электаратамі, выбаршчыкамі грамадзянскай кааліцыі, платформы абыватэльскай, і правай справядлівасці, гэта проста нейкая бездань. І я чытаў не толькі проста сухія лічбы, але таксама аналіз ад навукоўца, які рабіў
здаецца, гэта была жанчына, якая рабіла гэтае даследаванне. І яна сказала, што вось калі яны глядзелі на такія больш глыбокія дадзеныя з гэтага даследавання, якія там нават не былі апублікаваныя, а вось былі апублікаваны толькі такія канчатковыя, так, Мгм. вось, то тое, што адбываецца вось паміж гэтымі двумя групамі, гэта нават не па-польску кажуць неханьч, Мгм. непрыязнь, ось, Непрыязь. так, гэта нянавісць, вось чыстая ўжо проста нянавісць. То есть людзі гатовыя сапраўды кідацца адно на аднаго. І я вельмі, конечно, спадзяюся, што да такіх сітуацый не дойдзе, вось, але я ўсё часцей чую апошнія пару гадоў галасы ад сацыёлагаў, што яны проста вельмі хвалююцца, што у нейкі момант пачне даходзіць да фізычнай актыўнасці, фізычнай агрэсіі. Вельмі спадзяюся таксама, што гэтага ўсё ж такі не будзе. Але вось гэтыя дадзеныя гэта ўсё паказваюць. Пры гэтым, што цікава, суадносіны паміж электаратамі вось гэтых двух галоўных партый і меншых партый значна больш лагодныя. Ось, і што цікава, ось гэта гэта звярнула асабліва маю ўвагу, электарат канфедэрацыі. Электарат канфедэрацыі, здаецца мне, найменш агрэсіўны да электаратаў іншых партый. Вось. Нечакана. Гэта было вельмі нечакана і з таго, што я чытаў, ось як гэта тлумачыла гэтая доктарка, што проста электарат канфедэрацыі ён больш закрыты ў сваім такім пузыры інфармацыйным, так, і жывуць самі па сабе, скажем так, то бок ім не важна, што там увогуле адбываецца вось у гэтых і астатніх, так. І так яны вось вельмі спакойна ставяцца нават да левых, хаця здавалася б, што гэта вось абсалютныя антаганісты, так, на розных Мгм. полюсах. Паразмаўляем зараз больш падрабязна, што адбываецца ў адной з такіх кааліцый партый, ці ўжо двух розных партый, не ведаю, як лепш распавесці. Трэці шлях Шымона Галоўні і Касяняка Камыша. Што там адбываецца? Быццам бы спадары разышліся. Так, фактычна прыкладна некалькі дзён таму, так, нечакана для ўсіх з'явілася інфармацыя, што кааліцыя пад назвай трэці шлях спыняе сваё існаванне. Увогуле, насамрэч у нашым падкасце гэтая тэма з'яўлялася як мінімум некалькі разоў. Ось, яшчэ нават перад гарачай фазай прэзідэнцкіх выбараў ужо былі галасы, што нават, здаецца, яшчэ недзе на самым пачатку нашага падкасту, то бок недзе там на пачатку восені мінулага года мы ўжо казалі пра тое, што гэтая кааліцыя хістаецца, так што яна неўстойлівая. Ось, і гэта было бачна насамрэч увесь час, бо нягледзячы на тое, што у іх атрымалася зрабіць выдатнейшы вынік у парламенцкіх выбарах, канешне, там вялікая заслуга таксама гэтага тактычнага галасавання, пра якое мы шмат разоў казалі. Ось, то ідэалагічна яны таксама ім цяжка дамовіцца паміж сабой, даволі цяжка дамовіцца паміж сабой, бо ПСЛ у Амерыцы есть такі выраз Great Old Party, так, гэта вось ГОП, то бок рэпубліканская партыя. Вось тут таксама прыкладна так можна называць партыю ПСР, гэта такая польская Great Old Party. Найстарэйшая партыя ў краіне, здаецца, найвялікшай колькасцю чальцоў. Пры гэтым партія, якая мае, здаецца, мне таксама найбольш разбудаваную і устойлівую сетку структур рэгіянальных, так, на зямлі, скажем так, на месцах, так. І гэта партыя з вельмі моцна кансерватыўнымі такімі, па-польску кажуць, людовымі, так, то бок такія народныя карані. У той жа час партія Шымона Галоўні гэта партія, якая створана для самой партыі. Ось, то бок тут ідэалагічным падмуркам гэтай партыі з'яўляецца асоба Шымона Галоўні. Ось, і вакол яго ўсё круціцца. Пры гэтым, нягледзячы на тое, што сам Шымон Галоўня, калі паглядзець па ягоных выказваннях і паглядзець на ягоныя погляды, то яго можна назваць хадэкам, то бок хрысціянскім дэмакратам. Ось у такім заходнееўрапейскім разуменні гэтага слова. Так, умоўна кажучы, канешне. Вось.
І па шчырасці ім дамовіцца цяжка. Вось Шымона Галоўні бліжэй нават па поглядах да Дональда Туска, хутчэй, чым да Касяняка-Камыша. І вось гэты падзел паміж імі ён увесь час нарастаў. Яго было бачна, напрыклад, па розных галасаваннях, ну, хаця ж бы ось галасаванне знакамітае па дэпеналізацыі абортаў, так, якое адбылося яшчэ ў мінулым годзе, якое кааліцыя прайграла нечакана для самой сябе галасамі ПСЛ. Вось. Таксама ёсць іншыя пытанні. І тут у галоўным гаворка ідзе пра пытанні светапогляду. Так, вось пра гэтыя справы, якія так распальваюць палітычныя думкі ў Польшчы увесь час. Ну і здаралася насамрэч тое, чаго можна было чакаць. Ось яны афіцыйна разышліся. Цяпер кожны з іх будзе змагацца за тое, каб застацца ў вялікай палітыцы самастойна. А гэта не так проста. Фактычна яны аб'явілі, што на наступныя парламенцкія выбары яны ідуць паасобку, што кааліцыі вось такой больш не будзе. Так, і Шымон Галоўні падкрэсліў, што ўвогуле, калі вы думалі, што гэта такая кааліцыя, у сэнсе такая кааліцыя, не, гэта была тактычная кааліцыя, вот пусть пад выбары. На самой справе я так разумею, што ўнутры вось гэтай кааліцыі было ну не ведаю ці надзея ці нейкія планы, што вось вынікі прэзідэнцкіх выбараў і вынікі прыватнасці Шымона Галоўні могуць неяк уратаваць усю гэту структуру, але і вынікі дрэнныя, і ПСЛ не хацеў вельмі ўключацца ў кампанію Шымона Галоўні на пачатку. Наколькі разумею, яны напрыканцы толькі сталі акціўнічаць, як мы распавялі. То бок кампанія адбылася дрэнная, галасоў мала, то бок і няма дзеля чаго далей сябраваць, ну, ці аб'ядноўвацца з Шымоном Галоўнім для ПСЛ, я так разумею, бо іх тактыка, вось наколькі я даведаўся таксама, ты распавядзі пра гэта крыху падрабязней, што яны не першы раз так за кошт кааліцыі з кімсьці заязджаюць у Сейм. Маюць рацыю, гэта праўда. ПСЛ традыцыйна так робіць, бо некалі мы распавядалі ў нашым падкасці, і нашы гледачы, дарэчы, так могуць паглядзець, гэта былі першыя, здаецца, выпускі. Вось адзін там з першых выпускаў. Што партыя ПСЛ, яна мае праблему. Праблема ў тым, што яна страціла падмурак свайго электарату. Бо гэтая партыя сялянская. Так было заўсёды. Партыя, якая кіравала сваю праграму да жыхароў перадусім вёсак і найменшых гарадочкаў. Але паступова, пры гэтым вельмі эфектыўна, у іх гэты электарат забрала права і справядлівасць. І ПСЛ, нягледзячы на тое, што і надалей робіць даволі добрыя вынікі, ось, напрыклад, у лакальных выбарах. Лакальныя выбары гэта заўсёды для ПСЛ добры момант. Калі яны у выбарах, напрыклад, у Сейм балансуюць на мяжы 5%, так, ці там можа крыху больш, то ў лакальных выбарах яны могуць зарабіць нават 15%, то бок удвая, утрая больш. Яны свой электарат страцілі, і ў іх увесь час гэта праблема. Каб праходзіць у Сейм, яны дабіраюць сабе кагосьці яшчэ такога беднага няшчаснага, хто таксама балансуе на гэтым парогу у 5%, ствараюць вось такую сітуацыйную, насамрэч, тактычную кааліцыю пад выбары і разам праходзіць. Вось у 23-м годзе яны зрабілі так са спадаром Шымоном Галоўняй, і ў іх гэта атрымалася. Перад гэтым, напрыклад, яны таксама правялі ў Сейм фармацыю Паўла Кукіза, Кукіз-15. Ось таксама аб'яднаўшыся з ім пад выбары, стварыўшы супольны спіс кандыдатаў, ось, і пайшлі як кааліцыя. І так яны рабілі заўсёды. Што яны будуць рабіць цяпер у дадзены момант, па шчырасці сказаць цяжка, бо судзячы па тым, што кажуць палітыкі правай, бачыце, ПСЛ журналістам, што яны разглядаюць магчымасць самастойнага старту. Гэта, канешне, вельмі моцна рызыкоўна. Ёсць у такім выпадку верагоднасць, што яны проста выпадуць з Сейму. Хаця, як, напрыклад, жартуюць, як я часам кажу сваім сябрам, напрыклад, палякам, што у ПСЛ столькі, у партыі ПСЛ столькі чальцоў, што калі падлічыць іх усіх і ў дадатку членаў іхніх сем'яў, то вось гэтыя 5% яны дакладна назбіраюць. Зусім апошняе па гэтай тэме. Шымон Галоўні. Якая палітычная будучыня ў яго?
Вось там незразумела, што з яго пасады маршала Сейма. Галасоў ён на прэзідэнцкіх выбараў набраў мала. Што будзе далей? Так, я памятаю, як галасавалі не галасавалі, як жартавалі некаторыя палітычныя каментатары пасля публікацыі афіцыйных вынікаў прэзідэнцкіх выбараў, што некаторыя піва маюць больш адсоткаў, аніжэлі Шымон Галоўні. Так, бо ён набраў 4,99, то бок не дасягнуў нават да 5%. То бок ягоная падтрымка ў параўнанні з вынікамі выбараў у 2020 годзе зменшылася ўтрая. Вось, гэта, сапраўды не найлепшы вынік, нават можна сказаць, вельмі кепскі вынік. А паўстае пытанне так з пасады маршала Сейму, якую ён у дадзены момант займае, бо згодна з кааліцыйнай дамовай, напрыканцы гэтага года, там у лістападзе, ён павінен сысці, і ён павінен гэтую пасаду перадаць прадстаўніку новай левіцы. Зубы точыць на гэтую пасаду перадусім лідар новай левіцы, гэта Владзімір Чажасты, так, які у дадзены момант з'яўляецца віцэ-маршалам Сейму. Увесь час, і мы пра гэта, дарэчы, таксама казалі шмат разоў у нашым падкасці, чуткі пра тое, што там адбываецца у кулісах, у куларах вакол гэтай пасады з'яўляюцца ўвесь час. І ўвесь час яны вельмі розныя. Адзін раз кажуць, што Шымон Галоўня спрабуе, прынамсі намагаецца нейкім чынам выбіць сабе магчымасць застацца на гэтай пасадзе і далей. Вось потым з'яўляюцца чуткі, што ён пагадзіўся са сваім лёсам і вось ужо там амаль што пакуе валізкі і збірае рэчы ў картонныя каробкі. Вось у дадзены момант таксама ідзе такі наратыў, што ён нешта спрабуе зрабіць. Дарэчы, былі таксама чуткі, што інсайты, што Дональд Туск прапанаваў вось, і спадару Шымону Галоўні, што ён можа ўвайсці ў склад ураду. Вось, і, напрыклад, заняць высокую пасаду, напрыклад, віцэ-прэм'ера. І адначасова з гэтым, напрыклад, міністр культуры. Дарэчы, гэта была, на мой погляд, вельмі добрая пасада. Вось, міністр культуры гэта ў Польшчы далёка не найгоршая міністарская пасада з усіх. Вось, але ён проста не хоча, бо ён вырашыў, што вось для яго найбольш карыснай будзе пасада маршала Сейму, і ён будзе за яе біцца. І, дарэчы, таксама ёсць вось маё меркаванне, што магчыма, вось у гэтым таксама была вялікая памылка Шымона Галоўні, калі ён рабіў калькуляцыю ў мінулым годзе, як і з чаго збудаваць трамплін для сябе, каб вось заскочыць на пасаду прэзідэнта. Што ўсё ж такі пасада маршала Сейму гэта, верагодна, не тая пасада, якая дае такія палітычныя балы. Ось, бо ўсё ж такі маршал Сейма, нягледзячы на тое, што з'яўляецца другой асобай у дзяржаве, гэта ўсё ж такі не тая пасада, якая мае нейкія рычагі ўлады ў сваіх руках. То бок інструментаў у яго не так шмат, людзі гэта бачаць, а на самім толькі Сейм-фліксе далёка не заедзеш. Ну і апошняе па гэтай тэме гэта тое, што партыя Шымона Галоўні, як я ўжо казаў, гэта сітуацыйная партыя, якая створаная толькі вось пад ягоную асобу. У іх няма структур увогуле. То бок нават сітуацыя на пачатку выбарчай кампаніі Шымона Галоўні, калі ПСЛ не асабліва хацела яшчэ яму дапамагаць, паказала, наколькі важна мець гэтыя структуры. То бок не было нават людзей, якія ў нейкім паветавым горадзе могуць дапамагчы яму арганізаваць, напрыклад, сустрэчу з выбаршчыкамі. І гэта было вельмі выразна бачна. Окей, пераходзім да апошняй тэмы. Па шчырасці не хацелася б размаўляць пра гэта ўвогуле, але трэба. Гэта ксенафобія. Калісьці мы казалі, што, на нашу думку, вся гэта антымігранцкая тэма будзе разганяцца падчас выбарчай кампаніі, а пасля будзе неяк заціхаць. Але падаецца, што прынаймні пакуль што так не адбываецца. Першае, што тут хочацца абмеркаваць, гэта відэа, якое з'явілася у канале The Warsaw. Мне падаецца, гэта першая крыніца, дзе на відэа мы бачым ужо канцоўку гэтай гісторыі. Там сутнасць у тым, што ў нейкам кафэ, рэстарацыі польская пара пачала скардзіцца, абражаць двух жанчын, беларуску і украінку, якія размаўлялі паміж сабой па-руску. Іх перасадзілі, мне падаецца, калі не памыляюся. І яны потым ужо, гэтая пара, якая агрэсіўна сябе паводзіла, і дзяўчыны яны размаўлялі па-польску паміж сабой. Быццам бы ў гэтым не было праблемы, але жанчына казала, што яна
полька, што яна не хоча, каб у Польшчы жылі людзі, якія не асацыююць сябе з Польшчай. І ўвогуле гэта ўсё выглядала вельмі дрэнна. Відэа сабрала больш за 1 000 000 праглядаў, і вы нават дасылалі нам у каментары яго, мол, паглядзіце, як на самой справе палякі ставяцца да мігрантаў. Вось як твае адчуванні пасля выбараў? Пагаджаешся ты з самім сабой некалькамесячнай даўнасці, які казаў, што пасля выбараў антымігранцкая тэма будзе заціхаць. Ці так здарылася? Слухай, ну ты, канечне, хочаш паставіць дыягназ таму, што я казаў 2 тыдні пасля выбараў, ось, ці там 3 тыдні пасля выбараў. Гэта не так адбываецца. У нас працэсы ў соцыумах яны не такія хуткія, як нам бы хацелася. Вось, скажам так, палітыкі раскручвалі і раскручваюць гэтую тэму, далей карыстаюцца гэтай тэмай. Ёсць палітычныя сілы, якія, на жаль, робяць усё магчымае, каб людзей, ну, скажем так, псіхічна расхістваць, так? Бо я таксама бачу, што грамадства іншае, яно змянілася. Вось тое, што было, скажем так, 5-10 гадоў таму, дзе насамрэч усе абсалютна ветліва, ну, абсалютная большасць, з невялікімі выключэннямі, скажем так, ставіліся да іншаземцаў і іншаземцаў з усходу прыязна, то цяпер гэта, ну, змянілася. Гэта таксама факт. Я шмат разоў параўноўваў гэта з тым, як гэта адбывалася самімі палякамі ў Вялікабрытаніі. Насамрэч усё вельмі падобна. Я проста бачыў працэс, які адбываўся там, вельмі моцна з самага пачатку, з 2009 года, рэферэндум быў у 2016, і вось аж па дадзены момант. Вось, і аналогія, яна, ну, проста насоўваецца сама сабой. Пакуль палітыкі гэтую тэму выкарыстоўваюць, яна будзе існаваць, насамрэч. На жаль, ёсць пэўныя палітычныя сілы, якія вельмі цынічна і насамрэч безадказна, на мой погляд, ось, выкарыстоўваюць гэту тэму. Тут, дарэчы, вялікі камень у агарод менавіта палітыкаў правых. Вось, бо напрыклад, вось, да прыкладу, Матeusz Маравецкі, так, і не толькі Матeusz Маравецкі, іншыя палітыкі таксама, часам публікуюць нават проста фэйкі. І дастаткова зайсці ў Твіттер, паглядзець вось гісторыю таго, што яны публікуюць. Там вельмі шмат маніпуляцый наконт мігрантаў. Перадусім, канечне, яны пужаюць мігрантамі, скажем так, іншых рас. І выглядае гэта заўсёды вельмі падобна. Проста нейкае рандомнае фота, зробленае недзе, часам нават, магчыма, не ў Польшчы. Вось. Не заўсёды ты можаш сцвярдзіць, што гэта менавіта Польшча. Гэта можа быць нейкая іншая краіна, напрыклад, Еўропы, там, ці цэнтральная Еўропа і так далей. Ось, і абавязкова з нейкім допісам, тыпу, ну, з падачай такой, што яны ідуць. Пачалося. Так. Я не ведаю, што, але пачалося. Вось, як у тым знакамітым меме. Вось. І вельмі часта гэта скончваецца тым, што, дарэчы, вось, адна з неверагодна, магчыма, адзіная з добрых рэчаў, якія зрабіў Ілон Маск у Твіттары, гэта вось гэта community notes. Так, дзе фэйкі вельмі часта проста разбураюцца фактамі. Так. Я даваў прыклад у нашым падкасце, як нейкі палітык, я, на жаль, не памятаю, хто гэта дакладна быў з «Права і справядлівасці», гэта быў нехта з дэпутатаў. Такіх, скажем так, не першага шэрагу, але такіх даволі вядомых. Як ён зрабіў здымак проста нейкаму хлопцу ў аўтобусе, так, а людзі пасля ў community notes напісалі, што яны самі прыхільнікі «Права і справядлівасці», але яны проста вельмі моцна абурыліся, бо гэта быў чалавек вядомы ў гэтым горадзе. Гэта быў, здаецца, Быдгаш. Вось, гэта быў вядомы барбер, які жыве, цёмнаскуры хлопец, які жыве ў Быдгашчы таксама невядомая колькасць вельмі доўга гадоў, так, і з ім ніякіх праблем няма. І вось яго такім чынам вось публікуюць як нейкага нелегальнага мігранта. Дык вось, на жаль, пакуль палітыкі гэтую тэму карыстаюцца, яна будзе. Паверце мне, што як толькі палітыкі захочуць гэтую тэму, ну, калі палітыкі гэтую тэму захочуць неяк пагасіць і, напрыклад, перастануць так моцна раскручваць гэтыя настроі, то яны вельмі моцна і даволі хутка, але, канечне, гэта не будзе тыдзень ці 2, але яна вельмі хутка вернецца на больш-менш нармальны ўзровень.
Так гэта адбывалася, напрыклад, вось у той жа Англіі. І не толькі ў Англіі. Калі мы паглядзім на гісторыю 20 стагоддзя, ну не толькі 20, апошніх, скажем так, вось 100 гадоў, так у розных краінах свету, дзе ў нейкі момант даходзіла да вось такога выбуху нацыяналістычных і ксенафобных настрояў, то звычайна гэта вельмі моцна і хутка сціхала, як толькі палітыкі перасталі гэтую тэму выкарыстоўваць у сваіх цынічных мэтах. Крыху пракаментую таксама вось гэтыя фота палітыкаў правых. Для мяне ўвогуле гэта вельмі дзіўна выглядае. Ты пра гэта сказаў, але я хачу таксама гэта падкрэсліць. Людзі проста фатаграфуюць групу непадобных на іх людзей. Невядома дзе, не ведаючы пра іх нічога, увогуле нічога. Магчыма, гэта група студэнтаў, якая прыехала. Магчыма, Вельмі нейкія магчыма. вучоныя, магчыма, яшчэ нешта. Проста вось група людзей іншага колеру скуры, і яны адразу вось пішуць: пачалося, гэта канец, не ведаю, Туск завёз, з немцаў прывезлі. Ну, я не разумею такога. Проста не ведаю, калі б беларусы і украінцы, мне падаецца, больш бы адрозніваліся да палякаў, ну, інтэрнэт бы проста быў завален, што ўсё, Польшчы ўжо няма, напэўна. Так, дакладна. Калі б кожны беларус хадзіў у саламяным капелюшы, ось, то мы б бачылі здымкі людзей у саламяных капелюшах з допісам «Ух, пачалося». Ось, так гэта Ну, выглядае. І але гэта неверагодна цынічна, неверагодна подла і неверагодна мярзотна, бо я вельмі спадзяюся, што гэта і не будзе, але я вось проста бачу сярод выказванняў, якія пішуць, напрыклад, нейкія сацыёлагі, якія займаюцца там сацыялогіяй і даследаваннямі грамадскай думкі, што яны вельмі хвалююцца за тое, што ў нейкі момант пачне даходзіць да фізічнай агрэсіі. Вось, і што проста нехта можа расплаціцца сваім жыццём вось за такія дзеянні правых палітыкаў. Вось, дзе мазгі, я па шчырасці не ведаю. слухай, апошняе па гэтай тэме і ўвогуле ў гэтым выпуску. На твою думку, што мы, як мігранты і мігранткі, можам з гэтым рабіць? То бок, са свайго боку. Зразумела, што мы не можам пераканаць палітыкаў, сказаць ім: калі ласка, не кажыце пра нас дрэнна, мы добрыя людзі. Што рабіць? Ну, гэта прагучыць банальна. Ось, і, ну, дарэчы, нешта падобнае мы ўжо і казалі ў нашым падкасці. Што я ўсё ж такі, як чалавек, які вельмі моцна сядзіць менавіта ў польскім асяроддзі, так, і большасць знаёмых у мяне гэта палякі. Я ведаю, што іх раздражняе. Ось. Раздражняе, па-першае, як гэта сказаць, невыхаванасць некаторых людзей. Ведаеш, я сам таксама ў сваёй працы заўважаю, што калі забегаюць нейкія, напрыклад, падлеткі, якія вельмі гучна па-расейску, вельмі моцнай лаянкай пачынаюць, скажем так, сябе паводзіць вельмі дрэнна, ось, то нават мне хочацца проста неяк там зарэагаваць, часам вельмі востра. Ось, і мне здаралася ўжо казаць людзям даволі непрыемныя рэчы. Таксама, напрыклад, нежаданне некаторых людзей вучыць мову. Гэта таксама вельмі моцна раздражняе. Ось, я быў сведкам даслоўна у пятніцу такой сітуацыі у аптэцы ў Варшаве, дзе я стаяў у чарзе, і нейкая жанчына як гэта сказаць, аптэкаркі да фармацэўткі казала проста вельмі гучна па-расейску. Думаючы, што калі яна будзе казаць гучней, яшчэ гучней, то тая фармацэўтка нешта прынамсі зразумее. Я ў нейкі момант проста вырашыў дапамагчы, бо я бачыў, што гэтая фармацэўтка ўжо проста мучаецца і не ведае, што рабіць, бо яна нічога не разумела. Вось такія сітуацыі таксама вельмі моцна дзейнічаюць у мінус. Ну і, канешне ж, выпадкі, калі нехта, скажем так, парушае закон. Ось. Я прызнаюся, ў жыцці я ані разу ў жыцці нават штрафаў не плаціў. Ось. Я настолькі святы і чысты чалавек у гэтым сэнсе, ось, што мне можна помнік ставіць насамрэч і там
маліцца за мяне, скажем так. Таксама я ўпэўнены, што абсалютна большасць нашых гледачоў таксама такія людзі. Але ну ўсё ж такі трэба памятаць, што не ўсе такія. І хаця вось таксама варта памятаць, што ўсё ж такі каэфіцыент злачынстваў сярод іншаземцаў у Польшчы ён прыкладна такі ж самы, як і сярод палякаў, а ў залежнасці ад некаторых там груп, так, нацыянальных, дарэчы, у беларусаў, мне здаецца, ніжэйшы, чым у палякаў нават. Вось, я могу тут памыляцца, але ну насамрэч гэта не так важна, бо там сотыя доля адсотка, так. Просто ёсць некаторыя нацыянальнасці, дзе так моцна вышэй, так. Вось, то ўсё ж такі вось такія сітуацыі таксама вельмі вельмі моцна дзейнічаюць на мінус, і кожны такі выпадак, калі нейкі іншаземец здзейсніць нейкае злачынства, асабліва калі гэта нейкае цяжкае злачынства, ось, то гэта вельмі моцна пачынае раздувацца перадусім у СМІ. Пасля гэта падхопліваецца карыстальнікамі соцсетак, вось, і пачынаецца вакол гэтага проста сапраўдная бура. Вось, што яшчэ зрабіць? Ну, па шчырасці, цяжка сказаць. Неяк спрабаваць уплываць праз нейкія каналы на палітыкаў, проста каб яны разумелі, што яны робяць, бо ведаеш, вельмі лёгка пагуляцца на гэтай тэме. Потым, напрыклад, у нейкі момант можна прачнуцца ў сваёй краіне і зразумець, што, напрыклад, няма каму цябе лячыць, бо людзі пачалі з'язджаць. Ці, напрыклад, як гэта было ў Англіі, няма хто прывезці бензін на запраўкі. І ўся краіна стаіць у вялікіх чэргах на запраўках, а бензін немагчыма купіць, бо польскія кіроўцы бензавозаў плюнулі на Англію і проста з'ехалі. Вось калі паглядзелі, што нарабілі з грамадскай думкай палітыкі. І такіх прыкладаў было вельмі і вельмі шмат. Окей, ведаеш, я што падумаў, што магчыма гэта тэма на асобны выпуск, што бесіць поліка-палякаў у мігрантах. Не ведаю, ці назбіраецца і трэба будзе абмеркаваць, як гэта лепш зрабіць, але мне падаецца, што было б цікава. Магчыма. Нашы гледачы, дарэчы, даражэнькія, можаце пісаць, дарэчы, можете пісаць і пазітыўныя нейкія сітуацыі, гісторыі. Давайце не будзем сябе зачыняць у нейкай негатыўнай бурбалцы, у негатыўным пузыры, бо гэта вельмі моцна дзейнічае на псіхіку і насамрэч так доўга чалавек не вытрымае. Вось, дзяліцеся, калі ласка, сваімі таксама гісторыямі. Вось, магчыма, мы сапраўды вось улетку, асабліва калі у палітыцы будзе вось некалькі тыдняў такой перадышкі, скажем так, перад восеньскай бурай, і мы будзем рабіць там розныя такія рэтраспектыўныя гістарычныя выпускі, будзем развітвацца з Анджэем Дудай, дарэчы, вельмі актыўна, чалавек мем. І магчыма, таксама зробім і нейкі такі сур'ёзны выпуск, дзе таксама, напрыклад, нейкім чынам дададзім і вашы гісторыі, з якімі вы сутыкаліся ў жыцці. І як негатыўнымі, так і, канечне ж, пазітыўнымі. Ну, я цябе я цябе дадам, што давайце інтэгравацца, давайце вучыць польскую мову. Спецыяльна для вас у нас ёсць промакод у школу польскі на так. Па спасылцы ў апісанні промакод зроблена аж на 15% зніжкі. Сам вучуся, вельмі раю. Вось, давайце інтэгравацца, вучыць польскую мову і проста паказваць, што мы такія ж людзі. Мне падаецца, што калі асабісты кантакт, ён працуе найлепш за ўсё. Так, сябры, вось Макс абсалютна мае рацыю, і я шмат разоў паўтараў гэта ў нашым падкасці. Інтэграцыя — гэта вельмі важна, а адным з найважнейшых элементаў інтэграцыі з'яўляецца вывучэнне мовы. І чым лепш ведаеш мову, тым менш прыкрых сітуацый будзе здарацца ў вашым жыцці. Канечне, гэта не азначае, што на 100% вы ніколі з нічым не сутыкнецеся. Бо нават у тым відэа, пра якое вось казаў Макс, там было чуць, што гэтыя дзяўчыны па-польску размаўлялі вельмі добра. Вось, але гэта не уберагло іх вось ад такой сапраўды вельмі прыкрай сітуацыі. Але ўсё ж такі вучыце польскую мову, гэта вельмі важна. Ну і што, гэта быў падкаст зроблены ў Польшчы. Калі ласка, глядзіце нас, райце сябрам, падтрымлівайце нас праз Баймі і Кофі і Патрэон, стаўце падабайкі, пішыце каментары. І да сустрэчы на наступным тыдні. Дзякуй.